Сябры, прывітанне ўсім, вы на канале Янка Тэхнік, гэта Янка. Спяшу ўсіх павіншаваць з надыходзячым Новым годам і Рождеством, увогуле з навагоднімі святамі. Сёння ў відэа пойдзе гаворка пра мой новы бранзалет Huawei Band 10, вось ён ужо на руцэ. Краткая гісторыя, як ён трапіў да мяне. Вось мой Xiaomi Band 7, і ён перажыў са мной шмат чаго, і паездку на тэлешоу «Звёздны путь», і тэлездымкі, і здымкі «Фактор Бай», і шмат кастынгаў, але ў адзін прекрасны момант ён узяў і проста шлёпнуўся на асфальт. Ён ужо і да гэтага у яго трэснула шкло на экране, але ён працаваў верай і праўдай, лічыў мае калорыі, мой пульс, мае крокі, карацей, дапамагаў мне кантраляваць свой стан здароўя, але вось шмякнуўся на асфальт, разбіўся AMOLED-экран. У прынцыпе, я лічу, што вось такія гаджеты ні ў якім разе не трэба аддаваць у рэмонт. Яны коштуюць не даволі шмат, абнаўляем мы іх не кожны год, а кожныя 2-3 гады. Хтосьці і да гэтага часу ходзіць з 4-м Mi Band. Пагэтуль Янка прыняў рашэнне прыдбаць Huawei Band 10, перайсці з Xiaomi на Huawei. Хоць у Янкі ёсць весы ад Xiaomi і былі тэлефоны Xiaomi, але вырашыў паспрабаваць Huawei. І вось у гэтым відэа вы бачыце, па-першае, распаковачку гэтага бранзалета. Па-другае, вось прайшло ўжо 2 тыдні, як я яго купіў, і хачу распавесці свае эмоцыі. Але спачатку давайте пачнем з распаковачкі. Давайте адшпілім транспартировачны скотч, стыкеры і опа, пашла жара. Паглядзім адразу яго камплектацыю. Да, здымаць відэа ў такіх умовах, дзе ў мяне ўвесь стол завален рознымі гаджетамі, не вельмі, але ладно. І так, пайшла жара. Ось такая у нас упаковачка. Па-першае, ёсць у гэтага бранзалета, па-першае, ёсць версія каляровая, з каляровымі ремешкамі і пластиковым корпусам. Тут у нас корпус металлічны. Паглядзім давайте по бранзалету. Ну, гэта силикон. Я буду, здаецца, мяняць на што-небудзь жалезнае з Озона ці з ВБ, тому што мяне на силикон на скуры, руцэ узнікае алергія. Ось, ну, по датчикам тут усё, у прынцыпе, як і павінна быць. Ось такі тут зараднік, ось такі. А у Mi Band 7, ну, здаецца, 8, ось такі. Ось. Ну да, прикольно. Уключим, тут кнопочка есть. На Mi Band нічога нема, а тут есть кнопочка. Тут есть кнопочка. Так, ён не включается. А не, пайшла жара. Ну, экран прикольный. AMOLED 60 Гц. Але я читал водгукі, што гэтыя 60 Гц, ну, не ведаю, не адаптыўныя, карацей. Зараз ён запустится. Harmony OS. Цікава, беларуская мова будзе тут ці не? Хотя, гляньте, у принципе, герцовка нормальная. Я снимаю 60 кадров за секунду, здымаю, да? Давайте пошукаем тут белорусскую мову. Белорусской нема. Бачите, якая дупа з мовами? У нас 2 державные мовы в Украине. Я файно разумею и российскую мову, поэтому давай, коли ласка, русский. Сопряч. Ну, все, потребує сапражэнне з прыладай. І так, па-першае, што хочацца сказаць, гэта памеры і кампактнасць. Ён ёсць у розных колерах, то бок у гэтага бранзалета. Да, у мяне быў на Xiaomi металлічны, куплены з Валбересу. Тут у мяне силиконовый бранзалет. Сам корпус тут металлічны. Ось я могу зараз з рукі зняць. Тут цалкам металлічны корпус. Калі мы будем параўноўваць по расположению датчиков, то датчики, в принципе, амаль аднолькавыя, што на Mi Band, што на Huawei-овском браслете. Тут не мае ніякай розніцы, да? Тут, у прынцыпе, усё такое аднолькавае. Ёсць кнопачка на корпусе, дзякуючы якой можна выклікаць нейкае меню. Ён лёгкі, ён кампактны, у яго трошки шырэй экран, яркасці хапляе, як і заўсёды. У мяне ўключаны ўсе функцыі маніторинга, гэта і пульс маніторыць, і сон, і кісларод у крыві, і там нейкая функцыя маніторинга настрою майго, да, стресс, настрой, ну, і у Mi Band 7 было вось такое, по типу узровень стрессу. Маніторыць усё, хапляе зарадкі прыкладна на 7-8 дзён, плюс у мяне ён падвучан да айфону,
праз прыкладанне Huawei Health. Заўсёды ён спараны з блютузам і хапляе на дзён 6, а калі я з ім сплю, вам маніторыць станы майго сна. Давайте крышачку пройдемся по яго функцыяналу. Итак, давайте трошки пройдемся по функцыяналу бранзалета. Тут у мяне стаіць пин-код, ну калі ты яго з рукі здымаеш, ці ён у тебе губляецца, то пин-код запрашивае. Па-першае, можна вось так зрабіць, будзе шторка. Тут падобие Harmony OS стаіць. У шторцы можна, па-першае, перайсці адразу, праваліцца ў пункт налад бранзалету. Экран тут 60 Гц, у прынцыпе гэта прикольна. Ліхтарык з рознымі рэжымамі. Вось так, пачакай, не той націснуў, пачакай. Ліхтарык тут з рознымі рэжымамі, вось максімальная яркасць. У прынцыпе, яркасці хапляе. Тут ёсць таксама і аўтаяркасць, то бок, калі ўключыць зараз святло, то ён будзе падстрайваць яркасць пад святло яркае. Ось на яго трапляе свет, і ён гэту яркасць пачынае падстрайваць. Датчык яркасці ёсць. Ось, што яшчэ ў шторцы можна зрабіць? Тут можна знайсці свой телефон. Тут можна наладзіць гадзіну, будильнікі. Ось тут таксама ў гэтай шторцы можна уключыць рэжым не беспакоіць, каб паведамленні не прыходзілі, што, в прынцыпе, я зараз і зраблю. І рэжым сну, калі бранзалет не свеціць Always On Display на экране. Змахнуўшы улева, можна адкрыць надвор'е і кіраванне музыкай. Змахнуўшы управа, тут можна наладзіць, тут у мяне пульс, тут у мяне SpO2, то бок кісларод у крыві. Тут у мяне якасць сну, тут у мяне розныя кольца паказнікаў. Тут, ну, пульс, па-першае, да, калорыі, якія сёння былі спаленыя пры хадзьбе. Канешне, вось так кіраваць не вельмі добра. Карацей, шмат тут чаго можна наладзіць. Тут вось крокі за сёння, да. Далей ідзем. Калі мы прагарднем уніз з галоўнага экрану, мы трапляем у пункт паведамленняў, куды прыходзяць паведамленні з тэлефона. З айфонам гэта працуе, ёсць некаторыя іконкі прыкладанняў, там Instagram, Facebook, Viber, да. Калі націснуць на бакавую кнопку, адкрыецца галоўнае меню, дзе ёсць, напрыклад, трэніроўкі. Тут вельмі шмат гэтых трэніровак. Можна яшчэ і дабавіць некаторыя, напрыклад, вось дадаць. Тут ёсць і другія. Карацей, тут шмат такіх рэжымаў. Я карыстаюся толькі альбо хадзьба на вуліцы, альбо калі буду ездзіць на ровары летам. Тут ёсць запісы трэніровак. Вось, трэба прыняць нейкія умовы. І вось тут мае нейкія трэніроўкі лічыла. Калі я пешай хадзіў, вось, ідзем далей. Статус трэніроўкі тут можна наладзіць. Яно будзе апрэдзяляць аўтаматычна трэніровачку, індэкс бега. Карацей, прикольны бранзалет па параўнанні з маім Xiaomi, нейкі такі вось дружелюбны інтэрфейс. Запісы актыўнасцей тут ёсць. Вось за сённяшні дзень можна абраць за ўчорашні. У прыкладанні ўсё гэта дубліруецца. Вось, у прынцыпе, на айфоне, з айфона ўсё наладжваецца. Вось тут можна праманіторыць сон. Нейкія тут ёсць нават эмоцыі. Што такое эмоцыі, я так і не разабраўся. Ну, гэта як аналог стрэсу на гэтым, на Xiaomi Smart Band 7. Яно можа паказваць арытмію, удакладняць, вось. Ну, апрэдзяляць на ранних стадыях арытмію. Гэта прикольная рэч. SpO2 гэта кісларод у крыві, дыхательныя упражненні, тут просто таймеры, ты павінен зрабіць там вдох, выдох. Прикольная рэч. Потым уведамленне асобным пунктам у меню выбрана, музыка, удаленная съемка. Можна гэта наладзіць. Сначала откройте камеру на телефоне, і можна здымаць, ну, оно не показывае. Калі у вас телефон Huawei, тут показывае предпросмотр з камеры. Калі іншы телефон, просто як кнопка Bluetooth на селфі-палке. Надвор'е бярэ з телефона. Календарык ёсць. Ну, можна стварыць нейкае
событие, здаецца, і яно будзе паказваць у сённяшні дзень. Будильники паказваў, таймер ёсць, звычайная функцыя. 1 хвіліна, 3 хвіліны, 5, 10, 15, 30 і 1-2 гадзіны. Секундамер, фонарик. Знайсці тэлефон можна і налады. У наладах ўсё стандартна, циферблаты. Іх можна мяняць як з наладаў, так і просто патрымаўшы на циферблаце доўга пальцам. Вось зараз доўга затрымліваем на циферблаце і мяняем. Ёсць як і аніміраваныя, як і з виджетамі. Ну, я мінімалістычны циферблатик выбраў, мне такі падабаецца больш. Менше жре, скажем так, зарадкі рабіць. Экран і яркасць. Ось яркасць можна уручную наладзіць, можна, каб ён аўтаматычна гэта рабіў. Ось тут ёсць аўтаяркасць у мяне ўключана, да? Активация касанием я отвучил, потому что можно калі-небудзь задеть рукавом. Спящий режим, экран включен, это Always On Display. Экран включен у сенсе тут 5 минут, не ведаю, что это значит. Спящий режим и автоматично я поставил. Потом вибрация, ну тут просто сильно, слабо и выкал. Белорусской мовы тут нема. Хотя у Samsung Galaxy Watch у іх ёсць беларуская мова. Ну, Galaxy Watch працуюць на Tizen OS. Режим сна можна задаць, не беспакоіць, пін-код, паведамленне наладзіць. Што яшчэ? Ну, все гэта можна зрабіць і ў прыкладанні. І вось аб устройстве. Huawei Band 10. І вось тут ёсць Harmony OS, гэта 5-я версія Harmony. Абнаўленні прыляцелі. Бранзалет тут здымаецца даволі проста. Мы просто націскаем вось такую штучку на самім корпусе, і гэты бранзалет на две частцы раздзяляецца. Калі у Xiaomi-шных старых у нас капсула просто вставлялася вось у гэту рамку, вось тут нічога націскаць быццам бы і не трэба, вось, то тут вельмі лёгка замяняць, просто націснуў, і бранзалет, вось гэта частка і вось гэта просто зняліся. Ну, вось такі. Прикольны. Мне падабаецца, вельмі падабаецца. Я рады прыдбанню, што замяніў свой паламаны на вось такое. Я яшчэ не паказаў, калі прагарнуць меню уверх, вось у шторцы верхняй, можна тут нават і яркасць наладзіць адразу ў бранзалеце. Вось так зрабіўшы. Секундамер, таймер, гэта што? Экран не гаснет 5 минут. Ага, функція актив... Ага, ну вось, мы зразумелі, што гэта, да? Ну і ўсё, в принципе, прикольна. Калі тэлефануюць на iPhone, прыходзіць просто значок, што можна выклік адхіліць. Тут няма дынаміка, тут няма мікрафона, з яго адказваць не трэба. Да я не разумею, якія людзі размаўляюць па бранзалеце. Ось так выглядае Always On Display на руцэ. Ось зараз пагасне дысплей. Аўтаяркасць, да? Як вы думалі? А як вы думалі? Ну і вось Always On Display. У аніміраваных циферблатаў ёсць анімашка. Ось такая. Ось, анімашкі ёсць, ну, мне вось такі, у прыкладанні шмат, такіх яны ўсе бескаштоўны. На руцэ выглядае прывабна і прикольна. А вось так. Карацей, вось такое было файнае відэа. Я вельмі рады прыдбанню Huawei Band 10. На жаль, ніякая крама не занесла грошы, каб я прарэкламаваў яе, дзе можна прыдбаць Huawei Band 10, але гэта мой чэсны, непадкуплены водгук. Гэта быў Янка Тэхнік. До новых сустрэчаў у новых відэа. Ставьте падабайкі, подписывайтесь, пишите каментары, распаўсюджвайце відэа, таму што, на жаль, беларускамоўнага контенту пра тэхналогіі вельмі мала. До новых сустрэчаў.